Як забяспечыць устойлівае развіццё Віцебскай вобласці? Сёння гэта галоўнае пытанне на вялікай нарадзе, якую правёў прэзідэнт Беларусі. Размова пра сітуацыю ў рэгіёне прадметная і дэталёвая. Яе анансавалі загадзя. Праблемных момантаў нямала. Па асобных напрамках адставанне ад іншых абласцей становіцца крытычным. І гэта пры тым, што на Віцебшчыне ёсць усе ўмовы для паскоранага развіцця, перакананы Александр Лукашенко. Ёсць нямала паспяховых сфер. Развіваецца фармацэўтыка і нафтахімія, дастойная забяспечанасць жыллём, расце па асобных пазіцыях экспарт, павялічваюцца даходы насельніцтва. Але з іншага боку, нізкая эфектыўнасць у сельскай гаспадарцы і будаўніцтве, турызме і лясной гаспадарцы. Александр Лукашенко падкрэслівае, развіццё вытворчасці ў рэгіёне важнае, але не галоўная мэта размовы. Меня производство сельскохозяйственной продукции не так волнует, как это было в середине 90-х. Мы сегодня производим в 2 раза продукции больше сельскохозяйственной, нежели нам нужно для страны. Производство важно, но самое главное, почему я болтаюсь постоянно по полям и фермам, как и раньше, моя цель, очень хотел бы надеяться, что и ваша, спасти деревню, сохранить деревню. Не будет деревни, не будет государства. Мы будем обречены. Прэзідэнт патлумачыў, рэгіён не паказвае устойлівага развіцця. У выніку губляе людзей. У спробах паправіць сітуацыю Віцебшчына рэгулярна карысталася дзяржпадтрымкай. Але яе аб'ёмы ўжо выйшлі на крытычны ўзровень. Пазыковая нагрузка стала самай высокай у краіне. Патрэбна рэальная аддача. Колоссальная ошибка думать, что к вам приехал президент и в очередной раз все спишет. Хочу повторить всем сидящим в зале, от директора предприятия до госчиновников: выбросьте такие мысли из головы. Это не мои личные деньги, это деньги всего белорусского народа. И если мне даны такие права, то я должен по правде, по справедливости это все делать. Это деньги белорусского народа, которые вам выделялись под конкретные обязательства и результат. Врач из Гомеля или шахтер из Солигорска оказали вам поддержку через налоговую систему распределения бюджетных доходов. Поэтому я ничего никому не списываю. И вы этого не заслуживаете на сегодняшний день. Меня народ уполномочил спросить с вас на полную катушку. Я не преувеличиваю, это же в Конституции записано. Не самыя аптымістычныя вынікі інвестыцыйнай дзейнасці. Ініцыятыва «Адзін раён, адзін праект» выконваецца толькі ў палове раёнаў. А гэта ў першую чаргу працоўныя месцы. Шмат пытанняў да АПК рэгіёна. Знізіўся выпуск сельскагаспадарчай прадукцыі і паказчыкі ў раслінаводстве. Выклікае занепакоенасць падзеж жывёлы. Па ўсіх тэмах прэзідэнт спытаў кіраўніцтва вобласці і адказных па галінах. І паставіў задачу да 1 студзеня навесці жалезны парадак у АПК Віцебскай вобласці.